Я представлюсь в нескольких словах, потому что на рации вы меня тут все ведаете. Меня зовут Михаил. Я сегодня буду вам распавядаць про уладу, але тут назва кваліфікацыя наступнага кіравання краіны. Я практык. І такое, што раскрою зараз. Гэта я езжу у розныя навучальныя установы, розныя супольнасці і распавядаю, што такое вікі-тэхналогіі. Ва ўсіх адразу асацыяцыя Вікіпедыя, тому што вікі-тэхналогіі складана прагаварыць, і все такое. Але мой сённяшні расповед не то, што я кажу, напрыклад, студэнтам ці удзельнікам экалагічнага руху, а гэта расповед пра уладу, кіраванне. Ну і да, і назва канферэнцыі гуманітарнай тэхналогіі. Я шчыра скажу, што я учора вечарам прагартаў некалькі артыкулаў у энцыклапедыі, каб разумець, што гэта такое. Ну і, в прынцыпе, пападаю нормально. Таму што спачатку прачытаў проста тлумачэнне канферэнцыі і падумаў, што тэма трапіць, але пасля гуманітарнай тэхналогіі какой-то такой навуковы ці супольнасны тэрмін, трэба было яго вывучыць, каб казаць хаця прыблізна на той мове, якой прапануецца. Але хачу распавесці іншы момант. Я з'яўляюся удзельнікам так званага FOSS, Open Source Software рухам. Гэта рух за адкрыта свабоднае праграмнае забеспячэнне. І там, звычайна, зараз у нас у светлым узроўні падымаецца такая дыскусія кшталту Open Source, гэта ідэалогія open source, стварэння пэўных праграмных забеспячэння вялікай колькасцю людзей і акумуляцыя гэтага выніку невялікай колькасці людзей. Вядома, што адкрыты код, open source, гэта адкрыты код, калі такім простым мовай. Вядома, што код адкрыты і патэнцыйна з ім можа рабіць хто што заўгодна. Але канцэнтраваная ўлада канцэнтруецца, канцэнтраваная ўлада застаецца у невялікай групы тых, хто даводзіць гэту тэхналогію. І гэта у чым сама дыскусія палягае? У тым, што шмат людзей трацяць вельмі шмат сваіх сіл на пэўную, на развіццё пэўнай тэхналогіі, напрыклад, аперацыйнай сістэмы ці нейкага прыкладання мабільнага і гэтак далей. А вынікі застаюцца ў большасці ў нейкіх добра арганізаваных груп. І гэта дыспрапорцыя таго, што рэсурс ідзе толькі ў адзін бок, хаця называецца open source, ён спараджае і дыскусіі, і ў некаторых зашараванні ў руху адкрытага свабоднага адкрытага праграмнага забеспячэння. І гэта, в прынцыпе, нейкім чынам сёння кранулася папярэдняга дакладу, дзе ёсць нейкі суб'ект-аўтар і ёсць маса. І гэта супрацьпастаўленне масы з аўтару і далей гэта пра тое, што буду зараз распавядаць, як вырашаецца пытанне, гэта менавіта пытанне ўлады, хто прымае рашэнне ў праекце. Не гледзячы, хтосьці можа задзейнічаць некаторыя якасці людзей, хтосьці можа некаторы час і гэтак далей. Умоўна кажучы, я назваў гэта бітыфікацыю ў сваіх тэзісах. Я гэта, умоўна кажучы, важнасць гэтага працэсу сфокусаваў, параўнаў з той электрыфікацыяй, якая адбывалася, і даволі цэнтралізавана адбывалася, і дала пэўныя, не ведаю, цывілізацыйныя магчымасці шмат каму. І таму, я лічу, што на сёння гэты момант звязаны з аднаго боку з цэнтралізацыяй, якую прыносяць тэхналогіі, маем на ўвазе лічбавыя тэхналогіі, і дэцэнтралізацыяй, у якой мы все пажываем, тому што яшчэ папярэдні даклад пра архітэктуру быў пра тое, што мы жывем, але адзін з адным не камунікуем. У мяне таксама пра архітэктуру ўзнікла думка, што горад Мінск раздзелены на такіх 5 кавалкаў. Ёсць такія дарогі, што каб трапіць праз дарогу да суседа, суседнюю хату, трэба абысці 4 кіламетры з пагружэннем у нейкі пераход. І гэта таксама мяне пакрываць, як могуць эти людзі звязацца, каардынавацца і гэтак далей. Можна такія пытанні, які ў мяне ў галаве пракруціліся.
Ось, да, зараз я пачну тады пра вікіфікацыю. Вось тут слайды будуць вось такія тэкставыя. Гэта я хутчэй зрабіў канспект для сябе, каб не скакаць зусім з тэмы на тэму, і у вас што-небудзь засталося, да, такое, можа вы там больш візуальна, да. І таму, да, вікі, как бы, ведаеце, вось зараз можна выкарыстоўваць, я там выкарыстоўваў сацыяльныя тэхналогіі, там, гуманітарныя тэхналогіі. Я назваў гэта вікі-тэхналогіямі, вот пагугліў, не знайшоў нічога падобнага. Можа, гэта, умоўна кажучы, ўжо дзесьці ёсць, але пакуль там Google не вызначыў, дзе ось і што такое вікі-тэхналогія. Таму тое, што будзе з'яўляцца тут, гэта, умоўна кажучы, мае нейкія тэарэтычныя выкладанні, базуючыся на маёй практыцы, маёй там веры, там, не ведаю, у светлае, цёмнае будучае, каму как, да, ось гэта будзе. Таму, да, ось вікі гэта тэхналогіі, якія захопліваюць два аспекты. Адзін тэхнічны аспект, другі не тэхнічны. Не буду называць гуманітарны, я думаю, са слова гуманітарны, але пасля вырашыў, што вы мне заваліце пытанні, на якія проста не адкажу. Вось, у тэхнічным тут казалі пра тое, што тэхналогіі нейтральныя. Насамрэч, гэта не заўсёды так. Калі тэхналогія спраектавана пэўным чынам, яна перастае быць нейтральнай, але калі гэта тэхналогія выкарыстоўваецца не адпавядаючы пэўным прынцыпам, не тэхнічным прынцыпам, а прынцыпам, напрыклад, калектыўнай супрацы, гэта тэхналогія перастае працаваць. Таму у пэўным сэнсе нейтральнасць тэхналогіі, яна адносна. Тут пытанне, што ў яе закладваецца. Да? Ось я маю на ўвазе тэхнічную рэалізацыю, да, чагосьці. Ось гэта першы пункт, ну і вось набор нетэхнічных ведаў. Гэта, да, вось тут гучала, да, то, што ёсць нейкі аўтар, які пастаўляе ідэі, ёсць нейкія людзі, якія выконваюць задачы, вось, і вось гэта пэўна там мэта, задачы, ось, і прынцыпы, гэта проста складае вось гэту нетэхнічную кампаненту, да, у працы, у тым разуменні вікі, да, вікі-тэхналогіі. Мэта, да, мэта будзе гучаць далей. Прынцып, да, потому што прынцып гэта катэгорыя этычна, палітычна, там і так далей. Да, значыць, вось усе этапы грамадскай задачы. Грамадская задача абазначана шырока, таму што мы можам разумець, аўтар паставіў, напрыклад, нейкую задачу, і все астатнія часткова яе выканалі, і калі там 1000 чалавек зрабіла гэты маленькія крокі, задача выканана. Вось пытанне пастаноўкі задачы, пытанне фармулявання рашэння, правілаў прымянення рашэнняў і наступнага сачэння за тым, як рашэнні былі выкананы. Вось гэта такі поўны цыкл, да, таго, што мы называем там перайсці там з пункта А в пункт Б і перамясціцца ў нейкае там будучыню, да. Вось, і я давяду вам, ці, магчыма, там, паміж строкаў гэта будзе даведзена, што вікі-тэхналогіі маюць вось гэты канцэпт, калі са звычайнага такога рэцыпіента, той, хто ўспрымае нейкую інфармацыю, удзельнік, вось тое, што я магу нават гэту схему выкарыстоўваць, таму што вікі-тэхналогіі гэта прыватны выпадак вось так званых крауд-тэхналогій, боже мой, столькі слоў, крауд-тэхналогій, да? Вось, умоўна кажучы, вось гэты удзельнік, роль удзельніка, ён ці яна уцягваецца ў поўны цыкл, пачынаючы з фармулёўкі пэўных, значыць, мэтаў, заканчваючы праверкай, наколькі было там дасягнута гэта мэта. Ну, вікюрады, тоже как бы самую вершину зачапіў. Вось гэта тыя прызнакі, што маецца на ўвазе пад вікюрадам. Калі там лакальна прымяніць вікюрад, гэта можа быць пэўная там супольнасць людзей, самаарганізаваная супольнасць людзей ці аўтаномная супольнасць людзей, якая можа фармуляваць, прымаць рашэнні, выконваць іх на аўтаномным пачатку. Тут, бачыце, ёсць арганізацыя дзяржаўнага кіравання, да, тому што ўрад, наўпросты удзел, вось гэта, калі вы так узгадаеце, прямая дэмакратыя, умоўна кажучы, вось гэта тут хаваецца пад гэтым словом. Фарміраванне палітык, прыняцця рашэнняў, да, і да, тут без тэхналогіяў ніяк. У пэўным сэнсе тут вось гэта тэхналогіі, якія пачаліся, ну, калі так коротка, вікі-тэхналогіі пачаліся ў 90-х, да, і іх асноўны прынцып быў гэта такая двунапраўленасць. Тое, што і першае, і другое, і удзельнік, і той, хто ставіць задачу, яны ўвесь час узаемадзейнічаюць. Як толькі адзін канал срезаецца, узаемадзеянне знікае, тому што удзельнікі не звязаны з тым, хто ставіць задачу, нейкімі там
контрактами, ну, контрактами якими там, написаний контракт, ці сили примусу, да, у них є певна мета, да, яку вони нарушаються. Да, і після вікі-технології перемігрували усім знайоме, значить, ну ось, да. Я от хочу розповісти історію Вікіпедії. Перший там год, да, просто було розуміння, чому я після використаю цей приклад, цю ліку. Значить, було два проекти, називався Нупедія і Вікіпедія. Да, ось. Вони амаль одночасово починалися. Одно починалося, перше починалося як така енциклопедія, де професіонали будуть приймати певну інформацію, подрихтовану непрофесіоналами. І ось ці непрофесіонали повинні були вкалувати у Вікіпедії для того, щоб поставляти такий чорновий контент для тих, хто буде їх після там підправляти і створити кончатковий продукт. І ось в Нупедії вона там за кілька років створила несколько сотен артикулов, Википедия, ну, всех ведают, да, там вельми такие ошеломляющий рост. И это показало то, что, что тут не так, потому что, в принципе, платформы використовувались одни, да, технічні одні платформи, але ось не технічний складник, мета-задачі, як і принципи, по яким працюють, вони були трошки відрізнялися. У першому випадку це така, ну, коли мову соціальних дисциплін, це була елітарна система, де для уділу треба було мати там статус професора, там, володість певної галини, і другий варіант – це віки, да, там, де треба було просто жадання ось цю місію виконувати. Там, ми хочемо, щоб кожен громадянин світу, ну, землі, мав однаковий доступ до всіх відів, да, на планеті. Тобто це така місія, яка була закладена в Вікіпедію, і після вона почала якби, ну, розвиватися. Хоча, да, ну, про Нупедію ніхто не ведає, але ось Вікіпедію, да, все ж таки згадали. Да, ось це я вже казав, що значит, доследование, правила решения, правила применения решению и применения правил. Ось. Так, я хочу трошки более. Я не веду, чи є у вас досвід некий там з Вікіпедії? Чому я буду не обиратися? Тому що її чули і амаль всі звичайно використовували. Да? Хто-небудь не використовував Вікіпедію в житті? Бачите, значить, ви використовували. Це перше, ось, якби, коли таку економічну ланцюжок розглядіти, ви уділішили як споживець інформації. Да? Ось. Ну, інформація не для спонсора, там і споживати можна скільки завгодно. Ось. І коли я задаю друге питання людям, отримується цікавий отказ, там, ведаєте, що можна редагувати, люди кажуть, да, можна редагувати, з часом кажуть, цікава новина, да? Ось. Після вони кажуть, ці махчима, типу, а хто там модератор, ось, коротше, люди чекають, що там буде некий орган, який буде приймати рішення, ось як з Нупедії, да, прийшло, типу, підійшла інформація, ці не підійшла. Ось, ну і веди скорочаються, да, ось як там на саме, що відбувається життя в цій супольності, якою вже там більше за 16 років нечто мушкається, створяє, і часом отримується цікаво. Значить, Вікіпедія, уявіть артикул який-небудь з Вікіпедії. Я можу навіть зараз показати, як вже було не більш предметно. Я белорусскую, чтобы уже все проблемы вылезли одразу наверх. Нупедия. Где по Нупедии? Википедия.org. Ну, сюник я не ведаю этого чела, але окей. Хай він буде сьогодні подопитним. Ось есть, божушки, що ти можеш, що таке. Ну да, ось є некий там артикул про його, і одразу якби, що можна сказати? Вікіпедія забезпечує даденим навык вики-технологій забезпечують где-то постоянную отворотную связь. Зверніть увагу, ось там, де планетка йде, після йде артикул, да, написаний, і далі йде розмова. Бачите, да, зверху, лівий верхній угол. Ну, хто не бачить, я просто кажу, що ось таким червоним кольором розмови, ось. Це то, що забезпечує відворотну связь по артикулу. Ось там, у білоруській Вікіпедії 130 тисяч артикулів в цьому розділі,
і гэта значыць, што 130 тысяч месцаў ёсць, дзе чалавек можа паўдзельнічаць. Ён можа паўдзельнічаць, калі ён пісаць не умеет, ён можа за ўвагамі сваім паўдзельнічаць. Калі ён не, напрыклад, можа пісаць, але толькі памылкі выпраўляць, ён можа... Карацей, ёсць розныя ўзроўні ўздзеяння і стварэння прадукта. Атрымліваецца, што кожны патэнцыйна чалавек, як тут заўважалася, парог уваходу вельмі невялікі. Ну, ён накручваецца там персанальнымі страхамі шмат каго, але, умоўна кажучы, там шасцікласнік можа засвоіць правілы карыстання і прынцыпы, па якім працуе супольнасць. Да чаго гэта мяне прывяло? Да таго, што калі я, напрыклад, у нейкай школе ў вёсцы, там, у Хоббісах ці ў Башнях размаўляю з вучнямі, і, вядома, для іх гэта, ведаеце, Вікіпедыя, гэта вікі-супольнасць, наогул нейкія знешнія праявы, гэта выхад у такі мір, дзе яны ніколі не былі, і ў іх няма ніякага досведу, ўзаемадзеяння. І на пачатку, першы дзень, яны звычайна вельмі робяць такія асцярожныя крокі, у іх там розныя такія пытанні, гэта добра. Але на другі дзень у іх атрымаецца, што яны павінны пачаць усё ж такі ўзаемадзейнічаць. Гэта значыць пачаць гэты пілінгавую праверку адзін аднаго. Гэта вельмі лёгка робіцца, калі паглядзець гісторыю, напрыклад, у артыкуле, і вы бачыце гісторыю гэтага артыкула з самага пачатку. Як толькі першы біт быў укладзены, тут, кажется, тут можна 500 можна было правак, але спынімся тут. В асноўным вкалывал Кліновскі нейкі. Не важна. Важна тое, што можна праглядзець. І яны пачынаюць глядзець, хто што рабіў там у гэтай сферы з самага пачатку. Часам яны прыходзяць там на месца іншага вучня і пачынаюць, а ты там типа не то, што ты, у іх пачынаецца камунікацыя, вельмі жывая камунікацыя ў раме. Я да чаго гэта ўсё веду? Да таго, што гэта тэхналогія, па сутнасці, дае магчымасць людзям, удзельнікам, па крайней мере, таго, што я назіраю, пачынаючы з нейкіх такіх спробаў унесці невялічкі кавалачак у нейкую агульную справу, пасля правяраць адзін аднаго вельмі падрабязна. Гэта праверка, гэта я укладаю гэту эканамічную катэгорыю размеркавання. Значыць, размеркаванне той энергіі, якая тут накопліваецца, бачыце, тут накопілася куча кармы гэтага чалавека. Тут казалі пра плюс у карме. Адкрытыя праекты гэта збольшага плюс у карму, але яны яшчэ маюць такі патэнцыял, які не вымяраецца там, напрыклад, набытыя веды. Калі, напрыклад, мы глядзім на, можам там кінуць 100 рублёў на нейкі цікавы праект, а з гэтага боку мы можам кінуць там сваіх 20 гадзін часу, праверыць, што зрабіў іншы чалавек, прадыскутаваць з гэтым чалавекам і пасля, не ведаю, прыняць нейкае рашэнне. Якія рашэнні могуць прымацца? Артыкул можна выдаліць, напрыклад, адправіць на выдаленне, і гэта не проста адзін чалавек зрабіў. Пачынаецца пілінгавы кантроль. Пілінгавы, гэта значыць, самі удзельнікі правяраюць, чаму гэты удзельнік, нават з вялікай кармай, з вялікім аўтарытэтам адправіў на выдаленне. Вельмі часта артыкулы вяртаюцца назад у жыццё, калі яны, напрыклад, падпраўлены, ці проста было прынята першае неправільнае рашэнне. Я вернусь до презентажки, как не уйти совсем далеко. И так, что у нас тут? Я хотел сказать. Про эти невеличкие цаглинки я так само распавёў, что гэты унёсак формируется, кожная правка гэта пэўны унёсак. І гэта ўжо права гэтага чалавека удзельнічаць у лёсе гэтага матэрыяла. Нават можна і не правіць, але удзельнічаць у іншых і прымаць рашэнні датычна артыкула. Так, што мы далей? Гэты эксперты, гэта таксама мне набалела, просто тут было цікава какая-то матэматычная канструкцыя, але, значыць, вікі-тэхналогіі паказалі як можа разбурацца гэты элітарны падыход, напрыклад, з Нупедіі, і стварацца якасны контент. Вядома, кожны можа зайсці і сказаць, у Вікіпедыі неякасны контент, няма спасылак на крыніцы і гэтак далей, але ёсць розныя артыкулы. Некаторыя артыкулы могуць утрымліваць 700, і я нават бачыў больш 800 з нечым, пра ISIS, калі паглядзіце, там вельмі насычаныя артыкулы, з пасылкамі, якасныя, яны цікава і карысна чытаюцца і гэтак далей.
это суб'ективна. Вось, і гэта робяць, не ведаю, могуць журналісты рабіць, могуць просто хамяшкі домашнія, якія вось сядзяць там, ім цікава даследаваць, што адбываецца ў свеце праз інтэрнэт. Вось, такім чынам, бачыце, атрымаецца, што вось эксперты, это вузкая такая прывілеяваная тусовка, пэўным чынам размеркаваць уладу, напрыклад, калі уявіць нейкую аўтарытарную сістэму, то да, зараз вось там аўтарытарная сістэма звяртаецца да экспертаў. Але эксперты гэта па сутнасці тая ж, ну, можа быць, не аўтарытарная сістэма, але вузкая элітарная сістэма. Такім чынам атрымаецца, што большасць людзей, якіх будзе тычыцца рашэння экспертаў, яны не маюць нават механізму, таму што можа ты не эколог, ты там не ведаеш ядерную фізіку і гэтак далей. І такім чынам яны выключаюцца з прыняцця рашэння. Калі мы паглядзім на артыкул, ну, вось на гэту вікітэхналогію, гэта магчымасць не эксперту давесці сваю думку. Можа быць, спачатку гэта будзе не вельмі добра выглядаць, але гэта пачатак набіраць вось гэты сацыяльны досвед камунікацыі, да? Таму што, хутчэй за ўсё, ён будзе пракаментаваны, калі ён штосьці хорошае ці кепскае сказаў. Ось. І гэты досвед, ну, такая адукацыя, ну, яна не бачна, але стварае пэўны фон, чаму вось беларуская вікі-супольнасць, да, якая там невялікая і якая ёсць, яна умее там займацца самаарганізацыяй худабедна ўжо там з 2003 года, да, это ўжо 13-14 год, штосьці самаарганізуе, да, вось внутры. Можа, вы пасля здаеце, што яна самаарганізуе, скажу так, значит, полный цикл дел, да, я распавёў пра цикл стварэння контенту, яго спажывання і яго размеркавання. Насамрэч размеркаванне цікавае, тое, што гэта свабоднае размеркаванне, значыць, как бы можна неабмежаваную колькасць разоў сабраць гэту інфармацыю. Значыць, умоўна кажучы, гэта размеркаванне ніяк не абмяжоўваецца. Ну, калі ёсць пытанне, напрыклад, я не казаў пра гэту цэнтралізацыю, казаў пра цэнтралізацыю тэхналагічную і дэцэнтралізацыю удзелу, да? Вось тут яшчэ Вікіпедыі яны паступілі больш радыкальна, яны далі магчымасць рабіць клоны Вікіпедыі. Вы можете просто скачаць усю Вікіпедыю, зрабіць клон вось у сябе. І гэта я да чаго кажу? Да таго, што, значыць, кожны тут удзельнік можа завесці сабе сваю Вікіпедыю. І пачаць вырашаць пэўныя задачы. Вось, напрыклад, была задача у амерыканскага патэнтнага ведомства, яны там замучыліся пад шквалам патэнтных тролей, і наогул там іх заявак патэнтаў была проста вельмі вялікая на пачатку 10-х гадоў гэтага стагоддзя. І, значыць, ім трэба было прыняць рашэнне, што рабіць. Там уже закапвалася ўсё гэта патэнтнае ведомства, не хапала сіл. У іх было прынята рашэнне перадаць уладу над прыняццем, значыць, патента, ну, проверкой патента, там есть певное тестирование патента, ну, как тестирование, его проверяюсь, там, ці ён робіць нейкі там тэхналагічны зрух, там, і гэтак далей. Вось супольнасці. Ну, супольнасці людзей, якія, ну, могуць там трапіць, ну, любы грамадзянін з Злучаных Штатаў, можна кажучи, вось так. І гэта супольнасць там, з 2012 до 2013 год вельмі актыўна ўключылася ў гэты працэс і сняла вельмі шмат працы, па-першае, з гэтаму патэнтнаму ведомству, па-другое, у гэтай супольнасці была, значыць, рэальна ўлада, яны прымалі рашэнне, які патэнт годзін, які не годзін. І яшчэ цікава было тое, што все боялись, что там какой-нибудь в интернетах там непонятные вандалы придут и пошнут как бы спорить всю дискуссию, там патент, это же там миллиарды просто крутятся. Атрымалася, что в принципе супольнасць выпрацавала свой механизм саморегуляции, там авторитета и так далее, и как бы сама себе, ну не сказать бы, чтобы это просто само отбылося, и она сбалансовалась. Вядома, там были уключены некоторые выкладчики з універсітету, які ось якби своїм більш повним ділом допомагали эту систему, эту супольність тримати певний такий ось не тільки бар'єр уваходу, але певний узровень там поставляння інформації, структури інформації, яка була потрібна для патенту.
для визначення патенту. Тому ось, умовно кажучи, відомо, тут більше використання вікітехнології, воно більше таке зверху вниз, да? Коли там ураду захотілося зняти з себе певну, там, розгрузити собі, вони слили це громадянам. Да? Ось, що, ну, окей, так само може мати місце. Ось тут питання те, що знайшлися, по-перше, громадяни, яким цікавилось, це стрілочка, про яку розповідали, по-друге, у громадян була реальна можливість сказати так чи ні, базуючись на ось зібраній інформації. Тому що самі патентні поверені, ті, хто там ось займається цією задачею, вони якби зменшили свою можливість приймати рішення. Да? Відбулося таке невелике перерозміркування влади. Ось так, що у нас далі? Ну да, я ось тут как бы перейшов, знову вертаюся до нашої Вікіпедії, ну, як саме хотів показати, як отримуються ну, ці цикли, які тичаться не технічних технологій, значить, що відбувається з новим удільником. Да? На початку, ось коли я писав свій перший артикул у Вікіпедії, мені прийшлося, умовно кажучи, прочитати там кучу всього, значить, підбити страниці. Ось я займався такою начиткою, по сутності. Да? Після я шукав, ну, відомо, я вже визначив свою роль, додати артикул, це називається роль редактора. Але коли просочить ролі, у Вікіпедії є вельми шмат ролей. Це не тільки ось 3 ролі, насамрэч, ось всі ролі, які тут, і вони в Вікіпедії не самі важливі. Да? Є роль, наприклад, адміністратора, є роль бота. Ось про бота я тут розмови не йшло, але цікаво там бот і гуманітарні технології, да? Так, затравка. Ось є роль наглядчика, є роль бюрократа, є роль там, просто удільника і так далі. Ось усі ці ролі, вони у певній гармонії відказуються на питання, які поставили перед собою Вікімедія, да, по розвитку Вікіпедії. Ось, і тому можна, коли я не пишу, я, наприклад, класний бюрократ, я можу туди трапити просто як самореалізовуватися як бюрократ. Да? Значить, сочити за певними таблицями, приймати рішення по деяких з'явах, які там відбуваються, і таким чином я так само з'являюся удільником супольності. І щось там, ну, как бы, драйвлю одразу. Ось. Можна вчитися інших полезних виходів. Ну, насамперед, гэтому вас просто навчиться. Коли трапляєш у супольність, отримується, ці ви працюєте в правилах супольності, ці супольності вас одразу викинуть. Тому що є, наприклад, 5 принципів Вікіпедії, які там, а саме цікаве, мені подобається, каже, що у Вікіпедії немає строгих правил. Це значить, що усі попередні 4 принципи можна змінити. Але відомо, коли ви будете аутсайдером у супольності і приходите туди одразу зміняти, це якби фейл. Ось. Але коли ви вже удільник супольності, зміняти правила отримується. А у невеликих супольностях це працює ще більш гнутко. Причем правила можно изменять и для офлайн, и для онлайн. Потому что если кто думает, что Википедия это онлайн-супольность, это великая помилка. Потому что вельми шмат відбувається контактів людей, особливо коли вони географічно зв'язані, для координації, для вирішення того, що буде відбуватися. Є там, коли з'їжджаються всі в одне місце, приймають рішення. Нам от коли вас там, ви там не письменник, але вам хочеться поділитися, кожен год, ну, кожна п'ятилетка, да, так само п'ятилетки, вони працюють, визначається стратегія розвиття на наступну п'ятилетку. Да, і ось цілий год, ось у 2016 році, цілий год відбувалося обміркування, що буде там з 2017 по 2022. Ось і кожен мог, в принципі, з володанням англійської мови поудільнішити у формуванні стратегії розвиття. Так. Ну да, ну саме що таке романтична конструкція афошня, повишається агульна грамотність удільника супольності, але саме так відбулося, тому я це написав. Ось. Я зрозумів більше, як працюю супольність, де, якби, де місце, як почати який там конфлікт, де місце, як його скончити, цей конфлікт, ось, де там приймаються рішення, а де працюється над прийняттям рішень. Короче, там якби є місце усьому, особливе місце, де відбувається ось цей всі процес. Часом воно не зауважено, але коли починаєш рефлексувати, що там замутили чели, і воно все вибудовує цю хорошу пірамідку. Так, не пірамідку, а сеть.
саморегуляции. Да, это, кажется, такой размова. Я уже привел приклад американского патентного відомства, яке займалося проєктом. Є ще приклад на конт вандалів. Ну, в Вікіпедії вандали ось той, що коли починає працювати супольність, завжди знайдеться той, хто якби її не вельми поділяє. І може прийти, починається розбирати те, що створило супольність до цього. Ось. І тут технологія, ось менавіта гэты принцип празрыстасці, да, які, ну, ён не тэхнічны, насамрэч, ён рэалізаваны з дапамогай лічбавых тэхналогій, дае магчымасць, па-першае, сачыць за зменамі ўсім і ўсім рэагаваць на некарэктныя змены. Вось, калі, напрыклад, адбываецца падтасоўка фактаў ці яшчэ што-небудзь, можна заўважыць, хто гэта, калі гэта было зроблена, і зрабіць адкат на папярэднюю версію, якая адпавядала там праўдзе. Вось, і гэта класны такі момант, і тэхнічны, і нетэхнічны момант, калі, значыць, з аднаго пункту кожны з вас, сидячых тут, може зараз зайсці, пачаць што-небудзь вандаліць у Вікіпедыі, з другого боку, кожны, хто ў супольнасці, адразу пачне супраціўляцца гэтаму. Вось, і на вось гэтай, на удзеле і тых будуецца вось гэты баланс, то, што Вікіпедыя там з англійска там 5 мільёнаў артыкул, ну і гэтак далей. Так, значыць, канфлікт змяшчаецца також паводлівым тэхнічным. Ёсць яшчэ такая праблема вікітэхналогіі, то, што кожны ўдзельнічае, кожны лічыць сябе мегаэкспертам і кожны лічыць сябе правым. Вось, калі такое адбываецца, значыць, людзі пачынаюць канфліктаваць, і гэты канфлікт, як ён выражаецца вось праз вікітэхналогіі. Тое, што людзі, в прынцыпе, апасарадкаваны пэўнай там платформай, да, на якой яны аднолькава могуць удзельнічаць. У чым удзел заключаецца? Каб ваше меркаванне было там лепшым, ну, окей, для артыкула гэта колькасць зносак на той крыніцы, які вы выкарыстоўвалі. Для там пошука патэнтаў гэта колькасць, напрыклад, знойдзеных падобных патэнтаў, да, якія вельмі адпавядаюць таму, што ўжо было заявлена. І такім чынам, так, канфлікты ёсць, яны нават хорошо, што яны ёсць, і яны узбагачаюць тыя матэрыялы. Вось, калі вы паглядзіце на матэрыялы, дзе на старонцы размоў такі кіламетр тэксту, і дзе там 150 крыніцаў, тыя артыкулы, як правіла, канфліктныя. Ну, в тым сэнсе, што унутраны канфлікт канструктыўны, ну, вядома, не накіраваны там на завал з сервероў, там, і гэтак далей. Вось, ён дае магчымасць развіццю, што, в общем-то, как бы, як і лепш. Я спачатку думаў, што гэта кепска, але пасля зараз канфлікт пабудаваны на рознасці меркавання, вось гэты плюралізм, да, які ён хороший. Ну, его треба как бы возделывать и собирать людей, которые конфликтуют, але, ну, вадомо, что не просто там с мечами, там, так что как баланс написал. Ага, да, баланс мелся на базе то, что то есть это централизация технічна. Видите, сервер знаходится в Калифорнии, да? Ну, мовно кажучи, коли сервери відключаються, ось туди всі губляють доступ, да? Але з другого боку, коли губляють доступ, туди коштовність гэтых ведаў, ну, з певної позиції може бути корисно тим, хто їх буде як-то використовувати, да? Ось. Але з другого боку, перерізається там артерія там сотням тисячам редакторів, які це все постійно сочать. А ми ведаємо, що зараз веды якусь просто маса в кілаграмах, кілабайтах, яна не каштуе, яны вельмі хутка састарываюцца, яны перастаюць бескаштоўнымі. Вось іх можна лёгка сама, вось гэта, ну, скажу, па прыкладу Вікіпедыі запраграмавала момант репликации. Это значит, что можно склонить Википедию, белорусская, там яна в архіве важит некалькі гигабайт, это не складна, да, не гигабайт, можно простее разобраться. И да, тэхнічная цэнтралізацыя ёсць. Гэта ніхто, гэта складана адмаўляць, і гэтага няма. Ну, тэхнічна ёсць цэнтралізацыя, серверы знаходзяцца ў пэўным месцы, кантралююцца пэўнымі адміністратарамі. Але вот тут я проштрафился. На это слово не звертаць увагі, гуманітарная. Але вось не тэхнічная дэцэнтралізацыя, яна гэта тыя вось прынцыпы, мэты, якія закладзены ў самой Вікіпедыі. Калі іх выключыць з працы супольнасці, это па сутнасці выключыць, пакінуць там супердарагія серверы просто без працы. Яны перастануць быць патрэбны. Вось і ў гэтым, у прынцыпе, добра спрапанаваны баланс. Што я не заўважыў гэтым?
Вось тут было пытанне зададзена, што атрымліваюць карыстальнікі. Вось тут я как бы не обозначу того, что калі карыстальнік знікаць, вядома, как бы проект может спыніцца, захлебнуцца, да, вось. Але калі тут вось у вікі знікаюць карыстальнікі, проект, ну як сказаць, ён просто не мае сэнсу. Яго как бы ён перастае быць вось гэтым проектам. Чаму? Таму што збольшага апошнія там 8 год у Вікіпедыі пастаноўка задач адбываецца супольнасцю. Это, ну, я вось зараз назіраю, ідзе планаванне, яно будзе зацверджана праз месяц на вось наступную пяцілетку, і без актыўнасці супольнасці там как бы вось як наколькі актыўна супольнасць, наколькі правісае ці наадварот развіваецца сама Вікіпедыя. Так, што у нас тут далей? Да, ликвификация громадства. Это вот электрификация, вообще вот эти такие, значит, в певному сенсі ідеальне розуміння зверху вниз того, что может быть вікификация. Я, вядома, не вельмі хочу, значит, все из этих функций виконувалися сверху вниз, потому что, например, апошнення характеристик, да, властивостей. Наприклад, ось апошні передача шматліких функцій державних органів до громадських. Гэту функцію павінны выканаць самі грамадзяне. Гэты функцыі яны не павінны быць перададзены, потому что калі будзе нешта перададзена, яно не будзе ўстойлівым. Прыцягненне грамадства, прыняцце рашэння. Ну да, прыцягненне грамадства, тут таксама пытанне, што у вікіфікацыі, вось мы калі ездзім, напрыклад, по гэтым рэгіёнам, мы глядзім, што як рэагуюць вось на вікі-тэхналогіі, да, калі, ну, там, распавядаеш, і мне кажуць, ну да, калі з'явіцца там прасазаны там артыкул, ну, это у Астраўцы недавно было, мы кажем, ребята, ну, калі вы самі дададзіце, тады яно і з'явіцца, да. Мовна кажучы, тут вось такі момант, што да, з першага, ну, как бы, калі там в активізме гэта першы клік там да нейкага такого актывізда онлайн, то вось у вікі-тэхналогіях ўсё ж таки ініцыятыва грамадства. Мы просто как бы сеем ідэю, і людзі глядзяць, ці падыдзе ім інструмент для того, каб там давесці штосьці сваё, да. Там, ну, умоўна кажучы, Вікіпедыя ў Беларусі выконвае две функцыі, да. Гэта функцыя развіцця самакіравання, і другая функцыя гэта развіцця ведаў, якія прапануюцца там на беларускай мове, ведаў і культуры, да. Вось гэта две такія задачы, які приймає громадство. Ну, першу яно трохи так не розуміє, тому що це самокерування, такого не було давно. Ось, а мову культуру видатно розуміється, да, що там тим більше аудиторія приходить вже так трохи розуміючи, що чому прийшла. Ось, так, значить, да, юридичний механізм, політичний, організаційний. Ось, я, наприклад, удільніший організаційний. Я практик, тому мені цікаво якби прикладати певні там організаційні технології, як це запрацювало. Так, економія часу. Ну да, я вже про це розповів. Ну, гроші так само трохи. Волонтерська праця, неповна зайнятість. Ну, видите, ось неповна зайнятість – це така неліберальна категорія, яка приводить більшість людей, які працюють на підприємствах, в такий стан невизначеності, що доволі кепсько, да? Ось, але коли ми кажемо, наприклад, про, значить, магчимость выказаться по проблеме и принять, там, сформировать певну, там, собрать вельмі шмат інформації, як відбулося рішення. Ось теж, наприклад, там, громадські слухання там, по будівництву, там, дороги, атомної електростанції, ніякого там центру адміністративного. Це може бути корисно, ну, собрати. Навіть, ну, хто не повно зайнятий, він викажеться більш трошки, ніж хто повно зайнятий. Так, ні, це все буде. Так, зменшення як виник. Ну да, такі ідеальні схеми. Без посередників громадяни будуть ліпі почути. А ось вікі-технології виключають посередники. Вони дають ось комунікатор, який тут обозначений, його задача просто показати, що є технологія і зробити таку технологічну уводку. Там, ну, чоловік потратив 3 хвилини, зареєструвався і мог, ці не зареєструвався, просто ведав, куди нажати, тому що це може бути проблемою для шмат кого.
Ось, да. Видите, інформація у Вікіпедії, вона не побудована ось як папки в комп'ютері, да, структура, там є папочка, там, мої, наприклад, фото, да, там, 2001, там, 3, 4, 10 год, і там можна знайти всі фото. У Вікіпедії хоча за все структура ось такої сітки, зараз, наприклад, один артикул з'являється, последовательно. Колькі часу ще друкувати? Я просто про те, що Хорошо. звертаємося. Хорошо. Ось, наприклад, є артикул, який може бути не зв'язаний, да? Некоторі артикули зв'язані. Таким чином, виклик вікітехнології тим, що людям треба думати не просто про інформацію, яку вони викладають, а про те, як ця інформація зв'язана з суміжними з'явами, подіями, там, якими іншими процесами, які можуть бути більш глобальні. Ось. Те саме значність інформації, ну, це, по сутності, якби, значить, наприклад, коли додає некий авторитет, всі повірили, да? А авторитет може помилитися, да? Тому тут, ось, наприклад, прозрістість зміни так само увеличена. Можна проглядіти, що авторитет додав, да? А не просто повірити йому, що йому смішно дає. Ну да, і основні проблеми, і ось це було зауважено, коли ми з супольностями особливо розмовляли, це 2014-2015 год, що у кожних супольностях є певні лідери, ось, і вони мають певні технології, гуманітарні, любі технології керування і координації цієї супольності. Як тільки пропонуєш супольність, яка робить прозрісту діяльність лідерів, вони закриваються. Вірні хутко закриваються, відкатують ось цю систему, ну не систему, а підход. І це, звісно, виклик. Ну, чому ви? Ну, не тільки там ось тут є політичні лідери, там, держави і так далі. Да, і на ком стереотип громадство має менш компетенції. Це такий глобальний стереотип, що там бабушка, ці некий там студент має менш компетенції у некій певної сфері. Ось це виклик, який перед вікітехнологіями стоїть. Усе, я скончу, задавайте питання. Питання. Шкіл. Молодця. Поскольку ты как практик, то есть ты пробовал ли ты развернуть вот этот вики-технологию для управления чего-то большого? Ну, хоть... Чем-нибудь другим, кроме Википедии? Да, у нас, ну, я являюсь активистом молодежной организации «Фаластер» называется, и мы запустили свою вики, ну, медиа-вики «Руховик» взяли, поставили себе на сервер с 2013 года. У нас с 2014 года, ну, с 2013 по сегодняшний год можно просочить все, что мы там давали. Там есть и повторно використовуємо зв'язки, там є і протоколи наших соцмереж. Проте вельми прозристо можна промити косточку всьому фаластеру, менавіта по значній інформації, яку ми поспівали заносити. Чому корисно? Тому що часом, ось я про боти казав, що виникає часто вельми шмат рутинних задач, які треба довести кілька разів однаково. І, значить, Віки нам це спростило вельми серйозно. Ось, наприклад, ми ладимо некое мероприємство, і ми маємо певний там стандарт коштовності. Ось, коли чоловік приймає стандарт коштовності, ми вельми підтримуємо. Все це у Віки є, ми це не ховаємо, коли, наприклад, навіть зміняються наші коштовності, організації, вони хочешь не хочешь, часом зміняються. Ось гэта все буде бачно, тому що хоп, там хтось зайшов, підправив щось. І гэта бачно, з цієї епохи почалася там закат того, це підйом гэтага. Ось це наш приклад. Відомо, що це у нас займало певний час, але зараз, ось після 4 роки використання, можу сказати, що да, це було супер правильне рішення, і ми протягуємо ось, ну, по практиці. Ну, я просто не докладно розумію, тому це технічний срок, там технічна платформа, яка дозволяє ось реалізовувати покидати эту прозрыстость змену. Так? Хто що вносить і якби реалізовувати ось, ну, технологію, ну, скажімо так, огульного прийняття рішення у раз ось, ну, редагування, ну, скажімо так. Ну так. Да. Тут ось там про мову ми щось повідали, пам'ятаєте, в тому кабінеті залі. І я так одразу мене щелкнув, ребята, це супер ідеально для ось менавіта ваших гуманітарних технологій. Я как бы не супер в этом вообще никак, але мені подалося, що коли гуманітарні технології розібралися з менавіта з мовою, з этими усіми там семіотиками і так далі, це саме то, як ось це використати, тому що є
гісторія. Да? Ось, до речі, так само була думка, що коли, наприклад, ви зараз ми використовуємо будь там про фрагментарне мислення, там все таке, там Google інформація, да? Ось Вікіпедія – це по сутності та технологія, яка спинила у певному сенсі, ну, вікі-технології, вони спинили ось эту фрагментарність, і вони прокинули хорошу сетку. Да? Тобто, що, да, відомо, штучно ми заховуємо пам'ять, але вже зараз це цілісність. Ну, це вже не те, що нам пропонує певний там, невідомо, це певна система, а те, що чоловік залінкує. Ось коли ми, наприклад, у фаланстери створюємо артикул, я думаю, він може бути ось такий, да? Ось, а часом артикул буває централізований, ну, одразу його вельми шмат сувязей з'являється з іншими артикулами. Ось. І таким чином ми, ну, це якби поглибляє нашу пам'ять, ось, ну, організаційну пам'ять маю на увазі. Можливо, це можна перенести там супольностну пам'ять, або так, ось таке, да, не про пам'ять зараз з вами. Я просто пока слухала, ну, мне таких думок по ходу. Ну, по-перше, про это порівняння Вікіпедії, так, і Вікіпедії, ну, ось, на початку. Вікіпедія і Вікіпедія. Так. І, якби, вони створилися з різними методами, ну, як я зрозуміла, так. Перша, це була така інформаційна, ну, в сенсі, ми створюємо енциклопедію, так? Так. А другая была ключей такая социальная. Мы створяем место, куда могут привести все. Ну, и это головное. Не, головним це було менавіта Нупедія як енциклопедія, а допоможна, ось типа, ну ось тут в вікі хімічці, що хочеться, після все одно редакторі перевірять. Так, ну і там якби, там головний принцип був не гети самі по собі, так, а ось гети сууділ. Так, так. І, а далі, ну, ось, і я розумію, що, коли ми ставимо, наприклад, за мету, ну, нечто зробити, ну, в сенсі, не суддя, а ну, нечто конкретне, ну, там, дом побудувати, так? То, як використовувати такого кшталту технології, потрібен, ну, там, певний час, як це все вийшло в баланс, як супольність випрацювала свої там правила і так далі, і тільки потім можна ось цими супольними екзаменами будувати дом. Ну, ви зрозуміли? Да. Так, тобто, а поскольку там, якби, одне слово було зададено, ну, якби, інший сенс, то це дало можливість, ну, самосупольності випрацювати цей механізм. Ну, це ось такі мої розважання, а далі, ну, діло для мене завжди, мені подавалося, що якби Вікіпедія, це якраз такі, ну, такі принципи, там, типу, кожному, там, своє місце, у, там, ну, що, якби, справді доступу, і так далі. Але по великому рахунку це реалізовано, ну, навіть не наупростова демократія. Ну, ні, наупростова демократія з прозристим, ну, прозристой системой. Так? Но там, ведь, якби, там формуется своя элита, ну, она формуется по своих самых принципах. Там есть, якби, з одного боку низький порог уходу, але, ну, якби, ти не можеш прийти і там поміняти, ну, якби, головні принципи. Ти повинен спочатку погодитися з принципами супольності, потім пройти кілька етапів, потім ти можеш, я не в сенсі, що це кепсько, а що, якби, за кошт технічного сродка, ну, наскільки я знаю, за кошт технічного сродка, де ось бачно всі зміни, ми можемо, якби, зробити цю систему більш чи менш прозристою, значно більш прозристою, чим вона є у реальності. Ось, ну, у реальності, якби, в інших ситуаціях. Ну, ось, я покуль так, якби, для мене дивним чином повернулася. Отримується, що відкривається для ось новичків, коли вони бачать у цьому якби коштовність, і для їх важливо, вони включаються у працю, і у їх є шанс змінитися. Вони бачать цей шанс в п'ятому правилі, ну, в п'ятому принципі. І ось це якби така надія. Я так само прийшов менавіто з п'ятого принципу, тому що мій перший артикул, який я писав 3 дні, його видали за 2 секунди, там, ну, 2 хвилини. Ось. Але я розумів, що там є можливість. Ось я почав далі йти. Ну, я зараз, просто я скончу і дам слово. Ведь, в принципі, ну, якби, класична демократична система, вона що тим же. В принципі, ти, як громадянин країни, можеш стати, ну, президентом, конституційним суддєю, там, кимось ще. І це, ну, якби, нормально. Але ми перестаємо довіряти там, своїй політичній системі і, ну, тому судділу, ну, за кошт того, що щось у нас не надто прозристе. Ну, у тим ліку. А тут, в принципі, така ж система. Ти можеш щось змінити, ну, пройшовши певне... Але чому вона працює, так? Тому що у тебе є свобода діяння, ну, якби,
как бы канчатковую мэта веды ўсім. Вось гэта так, зрабіць веду ўсім. Я, напрыклад, не люблю сидеть там 8 гадзін і чыста пісаць. Я разумею, што я могу реалізавацца ў адной сферы, дзе супольнасць, вось мае артыкулы вельмі, іх так прымаюць вельмі сурова, да, іх там пачынаюць там бомбардзіраваць, на выдаленне адпраўляць. Але я разумею, што у іншай сферы вось гэтай супольнасці вообще не закрыта пытанне, яго трэба развіваць, і я лепей буду там. Вось я не буду там адміністратарам, але я буду, напрыклад, працаваць с поступлением свежей крови, назовем так. Все открытые проекты в этом потребуются. И таким чином я працую с этой галиной и разумею, ладно там, и что отрымливается цікаво, коли, например, одни и те ж люди, мои артикулы подсекают вельми круто, а коли решение починає тишитися нейкага там офлайн екшена, ці ще чого-нибудь, яны атрымліваюць. Атрымліваецца вельмі такое супер космічнае адчуванне, што там тебе завалят, а тут тебе трымаюць. І это просто, натхняе, серьезно, на дзейнасць. Я разумею, что это не миллион людей, але там десятки людей, которые постоянно удзельнічаюць у прыняцці рашэння менавіта беларускай вікі, это там в такой группе працуе. Там было пытание. Как раз вопрос про демократию, демократия представляет часть народа, да? В связи с этим вопрос, хотя бы сказать линейки, скажем так, если говорить о Википедии, то какая численность вообще людей, которые активно участвуют в этом проекте белорусском? Активность гэта така адносна катэгорыя, да? Чалавек, які там штомесяц дадае там любых формах активности. Вельмі актыўных, вельмі, которые штодзень дадаюць пашмат, 25, актыўных там каля 270. Это той, кто штомесяц заходзіць і там робіць штосьці уносіць. Гэта беларускі акадэмічны раздзел. Ёсць яшчэ трошкі, давайте про акадэмічны спадзяюся. Колькасць адміністратараў, тых, хто можа прымаць фінальнае рашэнне, 9 штук, там бюрократаў трошкі болей, ёсць боты. А боты гэта улада, самы ж цікавы момант, які яшчэ не адрэфлексаваны, тое, што у вялікіх контент-ландшафтах, як Википедия, вы можете атрымаць статус бота, называецца сцяг бота. Прымаецца сцяг бота, гэта значыць, што вы можете запускаць скрипты на аўтаматычную апрацоўку пэўных задач. Гэта можа быць, напрыклад, рутинная задача, хто-небудзь напісаў там не Новополоцк, а Новополоцк, 20 местах. Бот гэта выконвае. І атрымаецца, што адзін карыстальнік можа, который умее аўтаматызаваць працэс, запускаць сур'ёзныя змены контента, там, окей, беларускай вікі гэта не так эпічна, але калі там узяць, напрыклад, рухнікі ці англійскую, это просто можа мяняць, дыскурс вообще, асабліва калі дату там пачаць мяняць, это вандаліць нешта. Да. То есть гэта выкарыстанне ботаў, запуск кожным індывідуам, па сутнасці, без змен. То есть гэта цэнтралізаваны ўладу, потому что скрипт мае цэнтралізаваную ўладу, вы яго запускаеце, ён выконвае там мільён адразу задач. Я запускаў, але не мільён, это выглядае вельмі так, адчуваеш, што з аднаго боку хорошо, з другого боку гэту тэхналогію можна скарыстаць не... супольнасць адаптуецца, што яна прыдумвае. Там можа сервер паузы рабіць, да, каб бот, который можна баніць па адресу і гэтак далей. Але, мовна кажучы, гарызонты адкрываюцца, гэта пытанне такога наўпроставай дэмакратыі пры ботах, ён становіцца вельмі неадказным. Я не ведаю, што сказаць на гэты конт. Боты і прамая дэмакратыя, да, размеркаванне ўлады. Да, вопрос, который, Беларусь, вот те, которые постоянно сама себя колбасит. Как в этой ситуации? То есть это объективное, и что объективно с нашей точки зрения, и есть что-то, что постоянно идет против этой нашей объективности, постоянно нас это возвращает. Добре. Значит, тут мое разумение, кажу, да, этого процесса, то, что на сённяшні рускамоўны раздзел, ён хутчэй не рускамоўны, ён расійскі раздзел. І у дыскурсе расійскага-рускага гэта ўсё не выклікае сумневу, потому что там на нямецкай, на беларус слова таксама не пачуеце, да? У іх таксама сваё гучанне. Адзінае, што мы, конечно, там блізка, там беларусы выкарыстоўваюць рускую мову збольшага, да? І атрымліваецца, што узнікае адчуванне, што там калі беларус заходзіць у рускую вікі, ён можа выправіць як гэта для беларускага-рускага
прымальна. Вось, але гэта, умоўна кажучы, з пункту гледжання Вікіпедыі зараз там 300 моўных раздзелаў плюс. Вось гэта значыць, што ёсць, напрыклад, там 4 нарвежскіх, там 5 французскіх, ёсць у межах адной мовы некалькі раздзелаў. І вось там, умоўна кажучы, калі беларусы вельмі хочуць, каб назывался Беларусь, а не Беларусі, ім трэба стварыць свой рускамоўны беларускі раздзел і развіваць дыскурс менавіта беларускі. Потому что тут как бы культурный аспект. Белорусский русский язык. Да, белорусский русский язык. Это Нормально, как американский английский. Это да, типа форк такой вот. И тому как бы страдать на эту тему не варто, просто... Я не знаю, именно механизм, интересно, как оно... Механизм это так, русская вики-супольность, она российская, а не русскомовная, як вот, например, английская, там, да, там, Новая Зеландия, есть не полмира, да, такое. Расслабиться, стварить свой форк, ну, вот это правило, 5-е правило, да, Википедии конкретно, оно и кажется, что когда вы отчуваете, что правила не працуют, вы працовываете свои деяния, да, вот, и когда вы нам запытывали, а про Сазана будет на белорусском мове, да, артикул, мы сказали, ну, когда вы напишете, тогда он будет, то же самое, когда белорусы почнут развивать свою русскую мову и покажут, что она есть трошки инше, те какая-нибудь еще, вот, окей, хорошо, это сетка, это как бы все, что не нравится, скопировал, отрезал там и пошел далее. То есть это не такая реальность замкнутая, да? Что как бы все подвисло на этой. Ну, маленькое питание про там 2 версии белорусской, ну, там где, ну, как бы там Это скандал. Не, просто як би про гэта, ну, як би часом там гэта банить, там ти просто як яно просто ось на сьогоднішній момент, якби, що, ну, якби, який стан? Типа последние вестки с Палеткова. Так. Ладно, я спробую с пункту уладить, потому что для меня была, ну, такая наибольшая центральная тема. Значит, на сегодня конфликт вычерпался, и але як він вычерпался? Силы были неровные, атрымалася, что один бок вычерпался зусім, и няма, ёсць жаданне, але уже няма сил, каб, например, смержить гэты артыкул, да? Потому что на сегодня Трашкевский раздел это классный приклад там разнастайнасці беларускай граматыкі. И на мой погляд, вось менавіта трэба яго зараз так разумець, что Трашкевский раздел, яго магчыма нават не трэба злучаць, хай ён будзе, можа праз 10 год выстраліць, да? Ну, в сэнсе того, что рабіць мономову, гэта ў пэўным сэнсе спрашчаць сістэму. Спрашчэнне сістэмы гэта дэградацыя. Тому, ну, да, там супольнасць подвыдохлась, ну, может, там дети хутка подрастут, и что-нибудь пошнется. Тому можна, кажучи, хай він буде, але, да, ось академічний розділ, гэта офіційний, він більш динамічний, там є супольності, как бы туди, я інвестирую свой час на это туди, потому что я відчуваю, что там как бы будет эффект больше. Это пошло. А латинки белорусской... Вот это твой наступный крок. Пишешь 300 артикулов, и можешь ствараць раздел. Я хотела попытаться, ну, якби нам завтра треба буде неяк підсумувати. У кого є жадання? Наприкінці. А сколько это будет? Я думаю, что Данил водолазкой. Ожидания нет. Ожидания у меня нема, я человек ленивый. Я хотела бы доревновать кого-нибудь. Но это будет... После обеда там у нас будет, там будет не 2 доклада, там будет 1 доклад, на жаль. Не смогла. Поэтому я думаю, что это не театралитет будет. Это до усіх, так? Ну, вже досі питання, ну, яким чином. Ну, прямо зараз подкаст робимо? Ну, лепше, конечно, зараз. Який там формат буде? Ну, я думаю, что это формат будет... Встал, розповів Встал, всім. розповів всім, так. Ну, от, там не треба танчити, і, ну, трохи можна розповісти, які проблеми, що требується. Всех троих видел со стороны. Да, до речі, да, було б цікаво, коли б хтось, я думаю, але добре, коли б інше. Мне, что я кажется, доклад з одного боку складно вот постимувати, ну, некую такую огульную речь з одного боку, а з другого боку
ну, даволі цікаво ўсё перасекалася. Ну, з дакладамі нават з першым, што, ну, з той, што два апошніх явна блізкія, гэта зразумела, а вось